Усе паляўнічыя на прывіду гатовыя? Так. Гатовыя. Тады мы пачынаем наш першы рэпартаж з месца, дзе адбываюцца нешта невядомае. Ага, незразумелае, загадкавае. Мы спадзяемся, што вы, нашы слухачы і гледачы, чулі, што існуюць такія загадкавыя істоты, як дамавікі. Ой, прабач, Казік, але я чагосьці не разумею, чаму мы называемся паляўнічымі на прывідаў? Мы ж палюем на дамавіка. Нілка, па-першае, яны амаль што сваякі дамавікам. І іх, і прывідаў ніхто не бачыць. А па-другое, паляванне на дамавікоў гучыць не так прыгожа, зразумела. Ну, тады добра, працягваем. Ай, ну вось, такі дубль сапсавалі. Прыйдзецца пачынаць спачатку. Нілка, ты сваё пытанне пакінь пакуль пры сябе, добра? Я паспрабую. Працягваем. Прывітанне, нашы маленькія гледачы. Мы распачынаем наш рэпартаж з вясёлага садка, дзе з'явіліся загадкавыя істоты. Так, а дакладней дамавік. Казік, дай краценькую даведку. Ага. Вядома, што дамавікі жывуць у хатах. Яны ніколі не паказваюцца людзям на вочы. Начамі уздыхаюць, тапочуць, нешта мармычуць. Гэта ўсё яны робяць, каб прадказаць гаспадарам якую-небудзь падзею альбо навіну, звычайна не вельмі добрую. І калі мы заўважылі, што ў нашым садку адбываюцца падазроныя з'явы, Нілка. Ага, знікаюць розныя карысныя рэчы. Напрыклад, шкарпэткі. Так. Цацкі. І кніжкі змяняюць сваё месца знаходжання. Ты пра гукі забылася. Ой, прабачце, я першы раз займаюся такой сур'ёзнай справай. Вось і хвалююся. Ты кажы, ты ўжо хутчэй. Кажы. Ага. У нашым вясёлым садку чуюцца падазроныя гукі. О, прислухайтеся. Чуете? Чуем. Вот мы и вырашили провести эксперимент. Казик. Уже несколько дней перед отъездом до дому мы покидаем с подачек с молоком и ковалочек печива. А коли раницей вертаемся, с подачек пусты. А от печива ніводнай крышачкі. І гэта дакладна дамавік. А хто ж яшчэ? На гэтым мы прыпіняем наш рэпартаж, каб падрыхтавацца да новага. Чакайце. Хутка мы падзелімся з вамі незвычайнымі падрабязнасцямі з жыцця дамавікоў. І складаная гэта справа рэпартаж здымаць. Слухайце, а можа ён ніякі не дамавік, а садавік? Чаму? Ну, таму што жыве ў нашым садку. Нілка, смешна ты прыдумала. Ой, хопіць ужо гаварыць глупствы. Зноўку прашу, пакінь свае разважанні пры сабе. Гэта не глупствы, а навуковае пытанне. Праўда, Казік? О, а тое, што гэта навуковае пытанне. Цішэй, супакойцеся, сябры. Маю прапанову да вас абаіх, каб больш не сварыцца. Мы мусім спытаць самога прывіда. Хто ён? Садавік ці дамавік? Дамовіліся? Добра. Я згодны. А зараз нам патрэбны план. Што будзем рабіць, каб... Я ведаю. Сёння мы дамоў вяртацца не будзем. Зробім для ці тое садавіка, ці дамавіка пастку. І нарэшце зловім яго. І нарэшце пазнаёмімся. Але як нам застацца на ўсю ноч тут, у садку? Мае бацькі будуць вельмі хвалявацца. І мае таксама будуць супраць. Ну, дык трэба ім патэлефанаваць і адпрасіцца. Але нам гэта рабіць нельга. І хто тады гэта зробіць? Ведаю! Трэба, каб патэлефанаваў нехта дарослы. Пан дырэктар! Пан дырэктар! Пан дырэктар! Пачакайце адну хвілінучку. Хадзіце да нас хутчэй. Ага. Бягу, бягу, прывітанне, дзеткі, кветкі, прывітанне ўсім. Ну, чаму такі ўзрушылі? Ой. Чакайце, а гэта... А што гэта за камера? Вы што, кіно здымаеце? А можна да вас? Так не ўсё адразу. Ведаеце, пан дырэктар, толькі...
Только вы можете нам допомогчи. Погаджайтесь, коли ласка. Ну, так, нам, так. Нам вельми треба застаться сегодня у Садко аж до раницы. Нам треба снять другую частку нашего репортажу про домовика-садовика, який поселился у Садко. Чакай, про кого и где поселился? Ну, все вельми просто. У нашем садку з'явился привид, и мы хочем с ним посябровать. Так. Зараз мы вам про это песеньку заспеваем. Хлопцы, гасите светло. Кто стягнул гумовый бот, это кот. Кто прорыв подземный ход, это крот. Это все не это, просто тут складанный оборот. Это все не это, просто тут складанный оборот. Кто сокоча по ночах, это жах. Кто завчора лез на дах, это ах. А все тому, что десять побач замыкали во и вах. Все тому, что десять побач замыкали во и вах. Нигде делся черновик, черновик. Нечто колю шаровик, это цвик. Это верный знак, что в доме поселился домовик. Это верный знак, что в доме поселился домовик. Ух, тебе не сдобровать, сдобровать. Зараз будем чаровать, чаровать. Покажися, все даруем, лепей будем сябровать. Покажися, все даруем, лепей будем сябровать. Вось! Якая, до речи, цудовная песня, сябры. Але чаму вы вырашили, что у нашем садку нехто живе? Тому, что, коли мы увечеры покидали присмаки до его, раницы их уже не было. Так? Что? Что? Он директор! Дык вось у чым справа, я думаў. Ай, чакайце, сябры, выбачайце, калі ласка. Проста наш Тарзан думаў, што гэта частаванне для яго і быў вельмі рады. Каб вы бачылі, з якім задавальненнем ён хрумсцеў тым печывам з малачком. Тарзан? Так. Дык што гэта атрымліваецца? Садовіка не існуе, і мы не станем зорками Ютуба, калі ўсе побачыць наш репортаж. А мы так разлічвалі на сяброўства з сапраўдным дамавіком. Сябры, не сумуйце, калі ласка, я ўпэўнены, Тарзан з вялікім задавальненнем стане вашым лепшым сябрам і ніколі не дазволіць вас пакрыўдзіць. Праўда, Тарзан? Тарзан, ты ўжо тут. Ну ты, ён, вось, чулі, ніколі не хлусіць. Юзі, мне здаецца, што ты яшчэ што-небудзь прыдумаеш, каб праславіць нас на ўвесь інтэрнэт. Так, я дома. Адсутнасць дамавіка нас не спыніць. Вось і малайчыны. Ну што, надышоў час развітвацца з нашымі маленькімі і дарослымі гледачамі. Дарэчы, пакідайце, калі ласка, свае каментары і падабайкі пад гэтым відэа. Мы будзем чакаць. Ух, малайчына. Нілка, а я ўсё роўна лічу, што ў нашым садку ёсць свой дамавік. І я так лічу. Протягиваем назирання. А это что такое? Ура! Ён існуе! І хоча з нами сябраваць. До побачення, дзяўчынкі і хлопчыкі. До новых сустрэч у нашым вясёлым садку. Ура! Покачіўся.